Вітаю, паважаныя гледачы! З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Усё, заканчивается эпоха таннай камуналкі и транспорту у Беларусі. Урад Турчына пастанавіў знішчыць галоўнае дасягненне сацыяльна арыентаванай эканомікі. На папярэднія пастановы ягонай каманды ўжо атрыгавалі цэны. У красавіку яны учынілі сапраўдны дэбош. І лідарам быў, вы здзівіцеся, не бульба, а крыху іншы прадукт. Але таксама айчынны. За імі айчынамі цяпер будуць сачыць смотрящие у крамах. Статыстыка наконт работы раздробных сетак, што выйшла на мінулым тыдні, показала, у Машэнскага вялікія праблемы. І у Машэнскага, і у Еўраопта, як бачым. Затое у песняроў усё ў парадку ў Расіі. Яны там перамаглі. Ну і новы дзяржсакратар саюзнай дзяржавы Сергей Глазьев знайшоў нарэшце ўзорны тавар гэтага утварэння. Які? Заварыце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутерброд і усажвайцеся як мага ямчэй. Гэта «Атмосфера», і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! 15 траўня спецслужбы, меркавана прадстаўнікі ДФР, зладзілі сапраўднае маскі-шоу з выломліваннем дзвярэй у офісе кампаніі «Еўраопт». Затрыманыя топ-менеджеры лідары рознічнага рынку. О падрабязнасцях, прычынах такога наезду, якія абвінавачвання выстаўлены, мы пагаворым у наступных праграмах. А пакуль да іншых навін. Ну вот, дачакаліся. Урад Турчына рэпрэзентаваў план найбліжэйшых пяцігодкі, і там пазначана. Вось так, проста, чорным па белым, скасаванне субсідавання ў сферы камунальных паслугаў і транспарту. Што ж гэта робіцца, грамадзяне? Гэта што? Урад збіраецца зліквідаваць усе сацыяльныя здабыткі Лукашэнкі? Адказ так, збіраецца. Калісьці вам абяцалі, што камуналка будзе расці не больш, чым на $5 у год. Потым ціха гэтую пастанову касавалі. Маўляў, ну што ж мы будзем у гэтых варожых мераць? Давайце ў беларускіх. І зрабілася не $5 максімальны рост, а 21 рубель. Ужо $7 паводле цяперашняга курсу. Гэта значыць на 40% вышэй за дапушчальны раней рост. Але так было. Цяпер жа камуналка будзе расці кожны квартал, пакуль не дасягне 100% пакрыцця выдаткаў. Есце, таварышы, не абляпайцеся. Вось мне цікава, калі будзе поўная аплата, ці дазволяць беларусам выбіраць пастаўнікоў паслуг? Як думаеце? Ці дазволяць вам адмовіцца ад паслуг ЖРЭА, калі ўжо ўсё цалкам аплочваеце? І яшчэ пра гарадскі транспарт. Чаму яго сабекошт у Менску амаль такі ж, як у Варшаве, мы ўжо пыталіся ў адной з мінулых праграмаў. Але вось як так выходзіць? Сачым за рукамі. У капіталістычнай гнілой Польшы, у Варшаве, пенсіянер старэйшы за 65 гадоў плаціць за праязны на ўсе віды транспарта каля 40 рублёў. Увага! У год. А сацыяльна абаронены, шчаслівы беларускі пенсіянер, які жыве ў квітнейшай Беларусі, у 16 разоў больш. У чым сакрэт таго становішча? Як думаеце? Ну, вось гэтыя справы пакуль у планах. А з рэгуляваннем цэнаў Турчын ужо практычна скончыў. І інфляцыя за красавік перасягнула максімум, усталяваны ўрадам. У гадавым вылічэнні 6,5%. Нібыта не шмат, але гэта толькі здаецца. Калі уважліва прыглядзецца, то асобна за месяц 1%. А калі казаць толькі пра прадукты, 1,4%. Калі б так было кожны месяц, то гадавая інфляцыя на прадуктах была б амаль 17%. Як вы? Вытрымаеце? Думаю, што так, бо рост цэнаў на капусту адразу на 24% вы неяк перажылі. Дарэчы, не хацелася пра бульбу. Ужо столькі разоў казалі, і здавалася мне, што з тэмаю можна скончыць. Цэны адпусцілі. Цяпер як пасеюць, ды і каб самім наесціся, і Крэмль нашай бульбаю закідаць. Але вось прыйшлі навіны з Гомельскай вобласці. Там адрапартавалі аграры. Маўляў, завяршылі сяўбу, усё ў парадку і пасеялі гэты стратэгічны цяпер прадукт на плошчы 2400 гектараў. Ура!
А потым я зазірнуў у 2024 і высветліў, што там было 2500 гектараў. А значыць, праблема з бульбою да верасня можа і не знікнуць. На маю думку, гэта змова супраць. Як думаеце? Ну, да новага ўраджаю яшчэ трэба дажыць. А пакуль праблемы з продажам айчынных тавараў развязваюцца ў краіне самым нетрывіяльным, асіметрычным спосабам. У гандлёвых сетках прызначылі адмысловых адказных смотрящих за прасоўваннем айчынных тавараў. Не дзіўна, цяпер іх доля нізкая, як ніколі. Імпарт перамагае. Як жа ўплывае гэты працэс на вынікі работы розніцы? А вось тут у нас якраз пад'ехала профільная статыстыка. Давайте паглядзім разам. Алмі і Грын, Санта і суседзі, Белмаркет і, вядома ж, вялікі і страшны Еўраопт, да якога прыйшлі. У якіх крамах купляеце вы? Дзе найлепшы асартымент? А дзе цэны самыя нізкія? Яшчэ 20 гадоў таму пра іх ніхто не ведаў, і першы гіпермаркет адкрыўся 10 сакавіка 2005 года. Гэта быў Бікс на Кальцевой, у ваколіцы рынку Экспабел. Не так даўно гэты бренд спыніў сваё існаванне. За 20 гадоў вырас цэлы сектар аб'ёмам у некалькі мільярдаў долараў, і сектар расце. Дзякуючы непрапорцыянальнаму росту даходаў насельніцтва праз недахоп працоўных рук у мінулым годзе ён моцна абагнаў сярэдні рост іншых сектароў. Гэты сектар быў лідарам, рост амаль на 12%, і ён працягваецца, гэты рост у першым квартале яшчэ плюс 10,8%. І колькасць гандлёвых аб'ектаў таксама вырасла. Цяпер іх больш за 130 тысяч. Якія сеткі ў нас самыя буйныя? Ну, вядома, вы назавіце Еўраопт. А далей хто? Сетка, што аб'ядноўвае брэнды Дабраном, Капеечка і Маяк, якія ўсё яшчэ ўдвая меншыя паводле выручкі, чым Еўраопт, але растуць у 4 разы хутчэй. На трэцім месцы, а вось на трэцім месцы у нас сетка Санта, таго самага Александра Машэнскага з выручкай 2 мільярда 340 мільёнаў рублёў і тэмпам росту ніжэй за рынок, каля 8%. Далей Гіпа, суседзі, Светлафор, Грын. У астатніх выручка ніжэйшая за 1 мільярд рублёў. Як я ўжо казаў, расце хутчэй за ўсіх Дабраном, адразу на 42% за год. Іншыя і не снілі такіх вынікаў. Можна адзначыць таксама тэмпы росту суседзяў і Грын. З буйных сетак яны развіваюцца з хуткасцю больш за 20% у год. Ну і самае цікавае – прыбытак. І валавы, то бок узровень нацэнкі, і чысты. Тут можна звярнуць увагу, што з самай вялікай нацэнкаю працуюць нібыта танныя крамы. 3 цаны і фікс-прайс. 34 і 39% нацэнкі. Цікава, як ім гэта ўдаецца з нашым цэнавым заканадаўствам. Астатнія значна больш сціплы, 20-25%, у тым ліку і Еўраопт, і Санта. Што да чыстага прыбытку, то тут у нас лідар зноў фікс-прайс. Узровень звыш 7%. Можна пазайздросціць іх эфектыўнасць. Астатнія нічога надзвычайнага. Можна толькі адзначыць, што з 19 сетак 10 прыбытку фактычна не маюць. Ну і дзяржаўны Белмаркет, вядома, лідар паводле стратнасці. Як жа інакш на канкурэнтным рынку. Мінус 15 мільёнаў рублёў за год. За ваш кошт. Цікава, што ў 23-м годзе лідары эфектыўнасці былі тыя ж самыя – фікс-прайс і Еўраопт. Вось толькі ўзровень чыстага прыбытку быў значна вышэйшы. Што да сеткі неадназначнага Александра Машэнскага, то на мінулым тыдні сталася вядома, што туды прыйшло масавае правяранне марг і выявіла парушэнне ў 76% праверных аб'ектаў, то бок у 3 з 4. Знойдзена ў тым ліку і парушэнне цэнавога заканадаўства. І ў кожнай трэцяй з праверных крамаў прадаваліся пратэрмінаваныя хлебабулачныя, кандытарскія, каўбасныя вырабы, сыры ды і іншыя тавары. Якія будуць наступствы такого правярання? Прыйдуць ли да Санты таксама, як прыйшлі да Еўраопта? Напішыце пра гэта ў каментарах, калі вы ў бяспецы. А мы вернемся да навін. І пра добрае. Дзяржаўны ансамбль песняры перамог не ў Еўрабачанні, а ў адным з расійскіх судоў. Віншуем.
Перамога, праўда, зусім не музычная, здаецца. Адсудзілі яны права на выкарыстанне на імені песняры ў Расіі пры вытворчасці спіртных напояў, акрамя піва. Так таварная пазіцыя называецца. Пра піва песняры я таксама нешта не чуў. Эх, белы бусел ляціць над палесем, над ціхім жніўём. І наша улюбленная рубрика «Качанова». Тут у нас сёння дубль. На разогреве выступае дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Олег Макаров, які неяк непатрыятычна заявіў, што, цытую, «Будзем шчырамі, да канца яшчэ не пераадоленыя дэструктыўныя наступства канца 1980-х-1990-х гадоў. Да гэтага часу адчуваецца тэхналагічнае адставанне, што сфармавалася ў той перыяд. Олег, выглядае так, што вашае дырэктарскае крэсла вам зусім недарагое. Гэтым, значыць, за 35 гадоў так і не пераадолелі. Можа, я з вамі і згодны, але вы ж ўсё ж такі дзяржаўны службовец. Ой, Олег, небяспечна. А галоўная зорка праграмы ў нас сёння Сергей Глазев, такі вядомы эканаміст, прыхільнік планавай эканомікі, якога уладкавалі на дэкаратыўную, цацачную пасаду дзяржсакратара саюзнай дзяржавы. І вось даехаў ён да Беларусі, зайшоў на МАЗ і заявіў, я зноў цытую, «МАЗ – гэта, можна сказаць, узорны тавар саюзнай дзяржавы. Маўляў, збіраецца ў Беларусі, але шмат дэталяў камплектных з Расіі. І наогул, высокі тэхналагічны ўзровень». Тут трэба сказаць, што гэты дзяржаўны дзеяч вось не ў брыво, а ў вока. Якая дзяржава, такі і тавар. МАЗ цалкам прайграў канкурэнцыю кітайскім вытворцам на асноўным рынку ў Расіі. Продажу туды за 4 месяцы ўсяго 1136 штук. Падзенне яшчэ на 40%. Гэта катастрофа. Пра аўтобусы наогул не кажу. Яны прадаюцца адзінкамі. Раней было 100 штук у месяц, цяпер 74 за 4 месяцы. Завод сам не ходзіць. Увесь час цягне грошы з бюджэту. Мільёнамі і дзесяткамі мільёнаў. Вось такі узорны прадукт. Увогуле, узор. Такая дзяржава саюзная. Да і сакратар таксама такі, дрымуша савецкі. Добрыя у нас дзеці. Інстытут сацыялогіі нашай дзяржаўнай акадэміі навук правёў апытанне на тэму, адкуль вядзе свой пачатак беларуская дзяржаўнасць. Агулам бальшыня 22,4% апытаных беларусаў адказала, што адлічвае гісторыю беларускай дзяржаўнасці ад фармавання Вялікага княства літоўскага. Другое место. Перыяд княству выбралі 16,5% рэспандэнтаў, а вось БССР толькі 12,9%. Але гэта ў агульнай выбарцы. А вось сярод моладзі асновы беларускай дзяржаўнасці ВКЛ лічаць 46%. Якая там савецкая Беларусь? Але калі гэта так, калі мы, як дзяржава, адтуль, тады трэба прызнаць, што мы, беларусы, у поўнай ступені еўрапейцы. І ніяк інакш. Мы пражылі 550 гадоў у ВКЛ, потым у Рэчы Паспалітай, і толькі ў канцы 18 стагоддзя раптам даведаліся, што мы з рускімі браты назаўжды. Такая была нечаканасць. Я аднолькава добра стаўлюся да ўсіх нацыянальнасцяў. Але ўсё ж такі, што вы ведаеце пра чэчэнскую культуру, татарскую ці якуцкую? Яны, напэўна, добрыя людзі, але літоўцы з палякамі, яны нам ментальна больш блізкі. І гістарычна таксама. І ўсё ж, добрыя ў нас дзеці, адукаваны, не гледзячы ні на што. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.